На Белсаці навіны. Коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Святлана Тихановская пракаментавала словы Владимира Зеленскага на Мюнхенскай канферэнцыі аб бяспецы. Пра тое, што ён хацеў бы абмеркаваць на сустрэчы з Дональдом Трампам пытанне Беларусі. Конечно, галоўны пасыл у кантэксце магчымых перамоваў па Украіне, каб Беларусь не адклалі на потым, каб Беларусь не аставілі ў сферы ўплыву Расіі, бо, як мы ўжо папярэдне казалі, гэта можа быць пагрозай у дальнейшым вельмі моцнай для замежнікаў, што Беларусь гэта не справа толькі беларусаў, а справа Еўропы і ЗША таксама. Каб калі будуць перамовы па Беларусі, дамагаліся ўвядзення расійскіх войскаў, дамагаліся не умяшальніцтва ва ўнутрэннія справы Беларусі і увогуле, каб выцягнуць Беларусь з вайны, што без свабоднай дэмакратычнай Беларусі не будзе міру і бяспекі ў краіне. Владимир Зеленскі не ўдакладніў дэталяў размоваў пра Беларусь, аднак нашу краіну згадаў, калі апавядаў пра кантакты Расіі з Кітаем і запыты ў гэтай краіне вайсковага кантынгенту. Паводле украінскага прэзідэнта, Расія рыхтуе 15 дывізіяў для трэнавання і ўзмацнення на беларускім кірунку. Гэта можа сведчыць пра тое, што Пуцін рыхтуецца да вайны з краінамі НАТО на лета. Магутнасць дозы выпраменьвання ў паветра адпавядае шматгадовым значэнням. Радыацыйную абстаноўку ў Гомельскай вобласці Беларусі пасля атакі расійскім дронам на Чарнобыльскую АЭС акрэслілі як стабільную. Расійскі дрон атакаваў Чарнобыльскую АЭС у ноч на 14 лютага. Удар прыйшоўся на сховішча над 4-м энергаблокам. У выніку пашкоджаная цэласнасць вонкавай абалонкі ахоўнай аркі і абсталяванне ў гаражы тэхнічнага абслугоўвання кранаў. Новыя сховішча будавалі для изоляции радыеактыўных матэрыялаў, што засталіся ў разбураным рэактары пасля катастрофы 1986 года. Яшчэ 3 ізраільскіх закладнікаў вызваліў Хамас. Іх перадалі супрацоўнікам Чырвонага крыжа ў Хан-Юнісе у паўднёвай частцы сектара Газа. Гэта 29-гадовы грамадзянін Расіі і Ізраілю Александр Труфванаў, 36-гадовы грамадзянін ЗША і Ізраілю Сагі Декельхен і 46-гадовы ізраільцянін Яір Горн. Перад вызваленнем з палону, у якім закладнікі правялі амаль 500 дзён, іх вывелі на сцэну ў Хан-Юнісе з абодвух бакоў, ад іх стаялі ўзброеныя аўтаматамі баевікі. У абмен меліся вызваліць 369 палестынскіх зняволеных і затрыманых. Чарговая спроба прадаць аўтарынак Малінаўка. Аб'ект з амкадам выставілі на аукцыён за $9 мільёнаў у эквіваленце. Пачатак падачы заявак стартуе 16 лютага, сам аукцыён адбудзецца 18 сакавіка. Пераможца атрымае 100% долю ў статутным капітале грузавой службы «Усход», якому належыць былы аўтарынак. Аднак разам з актывамі новы ўласнік атрымае абавязак сплаціць пазыкі банкам былога ўласніка, больш як $2 мільёны. Лот уключае інжынерныя камунікацыі і 102 аб'екта нерухомасці на тэрыторыі больш за 25 гектараў. Некалі аўтарынак належаў закрытаму акцыянернаму таварыству «Гандлёвы свет кальцо» бізнесоўца Юрія Авер'янова. У 2023 кампанію зліквідавалі па рашэнні суда, а сам Авер'янаў з'ехаў за мяжу пасля таго, як супраць яго ў Беларусі распачалі крымінальную справу. У Вільні працягваецца міжнародны паэтычны фестываль «Вершы на асфальце». На ім вызначылі лаўрэата прэміі імя Міхася Стральцова. Сёлета гэта Кастусь Цвірка. Яго адзначылі за цытаты «Вернасць нацыянальным літаратурным традыцыям», пераклады беларускай і польскамоўнай паэзіі 19 стагоддзя і папулярызацыю айчыннай класікі ў серыі «Беларускі кнігазбор». Кастусь Цвірка – гэта вядомы чалавек, які рэалізаваўся як перакладчык, як эсеіст, як выдавец серыі «Беларускі кнігазбор», які ведаюць усе, хто ведаюць беларускую кніжку. У кожнага, напэўна, ёсць гэтыя тамы беларускага кнігазбора. І хто ведае па-беларуску Міцкевіча, Саракомлю, Чачота, гэта таксама ўсё Кастусь Цвірка. У якасці ўзнагароды выдадзеная кніга Кастуся Цвіркі «Чатыры вятры», паведамілі ў Міжнародным саюзе беларускіх пісьменнікаў. Літаратурную прэмію Міхася Стральцова ўручаюць з 2018 года. Фестываль «Вершы на асфальце» у міжнародным фармаце праходзіць 4-й раз у партнёрстве са звязам літоўскіх пісьменнікаў. Заўтра ў праграме прэзентацыя новых кніг, паэтычнае чытанне і дыскусіі. У канцы праграмы арганізатары прапануюць далучыцца да традыцыйнай ночы паэзіі.
Спевы з рысамі беларускай, украінскай, расейскай і польскай моваў у спалучэнні з электронную музыкаю. Другое месца ў польскім адборы на Еўрабачанне заняў дуэт з Падляшша. Артысты Свада і Нічас атрымалі каля 24% галасоў гледачоў. Дуэт на польскім адборы выступіў з кампазіцыяй «Люстэрка». Салістка Ніка Юрчук піша тэксты песень сама, спалучаючы падляшскія гаворкі і беларускую мову. Яе дзяўчына вучыла ў школе. Яна паходзіць з Бельску-Падляшскага, што за 50 кіламетраў ад мяжы з Беларуссю. Перамагла ў галасаванні гледачоў Юстына Стычкоўска. Спявачка рэпрэзентуе Польшчу на Еўрабачанні 2025. Гаспадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах. Падпісвайцеся на канал, калі вы жывяце не ў Беларусі, каб быць у курсе апошніх падзеяў. У мяне на гэтым усе навіны. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20-й аб'ектыве. Заставайцеся з Белсатам.